Сустрэчу з калектывам Уладзімір Вашчанка пачаў з цырымоніі ўзнагароджання супрацоўнікаў органаў і падраздзяленняў па надзвычайных сітуацыях в области. 17 работников МНС атрымалі з рук міністра заслужаныя дзяржаўныя ўзнагароды, медалі за бездакорную службу другой і трэцяй ступеняў. У ліку ўзнагароджаных і падпалкоўнік Мікалай Кузьміцкі. З 24 гадоў службы у МНС 17 ён узначальвае Цэнтр прапаганды бяспечнай жыццядзейнасці і ўзаемадзеяння з грамадскасцю. Свою ўзнагароду лічыць заслугай усяго коллективу центра. Наше достижение – это уменьшение пожара по причине детской шалости с огнем. Мы уже много лет не допускаем вообще гибели детей на пожарах. Были года, погибало до 15 детей в год. Это, конечно, это трагедия, это катастрофа. Я даже, вспоминая те времена, считаю, что это было очень страшное время. Сейчас же мы говорим о другом. Поэтому сегодняшняя награда из рук министра мне действительно приятна. Я говорю слова благодарности своему коллективу, с которым мы вместе работали. Об недопушчальности гибели людей на пожарах и об забеспячэнні пожарной бяспекі насельніцтва говорили падчас сустрэчы з асабовым составом Брэсцкага райаддзела па надзвычайных ситуациях. Абмеркавалі і іншыя пытанні. Уладзімір Вашчанка даў высокую адзнаку рабоце, якую выратавальнікі в области вядуць па развіцці матэрыяльна-тэхнічнай базы. Брещина в этом плане где-то идет в лидерах, хотя у нас во всех областях идет развитие и по созданию материальной базы и по оснащению подразделений. Очень серьезно работает Брестская область с нашими международными партнерами, с Евросоюзом. Выделяются определенные гранты, и которые и позволяют строить объекты новые и развивать и оснащать наши подразделения. Поэтому здесь тоже они впереди. Областное управление МНС активно удзельнічала ва ўсіх 3 программах трансгранічнага супрацоўніцтва. Было прыцягнута больш за 3 мільёны еўра. Зараз на падыходзе новыя праекты, звязаныя з вялікім фінансаваннем важных аб'ектаў на тэрыторыі рэгіёна. Людмила Салзана, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».